І толькі апоўначы прарэзліва, з усіх сваіх сіл, свой векавы абавязак помнячы, певень запеў, загаласіў, запеў, і здзівіўся ён, напэўна, чаму не спяваюць іншыя пеўні. А потым крычаў ён і двойчы, і тройчы, на золаку вёску будзіць пачаў. Крычаў, на апаленым плоце стоячы, крыламі лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў каторы ўжо раз. А вёска маўчала, ні рыпу, ні скрыпу, ні гуку, ні груку адказ. Ён вёску будзіў, галасіў адчайна, пакуль не здзічэў, пакуль не знямеў, а вёска маўчала. Вёска маўчала. Яна ўжо не чула той ранішні спеў. Быў дзень вызвалення, дзень перамогі вячыстай. Вярталіся людзі да мірных спраў і сноў. І пеўні, нястомныя фанфарысты, мірныя дні абвяшчалі ізноў. Будзяць яны на досвітку сёл, і ў сёлах пачынаецца рух. Жывыя яны, сёлы, не соні, спяшаюцца рана на нівы і луг. З пеўнямі сёлы прачынаюцца, толькі нічым не разбудзіш яе. Вёску, дзе ранак інакш пачынаецца, вёску, дзе певень больш не пяе.